Кніга выхаду, раздзел 35. Такім чынам, сабраўшы ўсю грамаду сыноў Ізраіля, ён сказаў ім: «Вось што загадаў Господ, каб споўнілася. 6 дзён працуйце, а 7-ы дзень хай будзе вам святы, субота і адпачынак для Господа. Хто будзе працаваць у той дзень, загіне. Не распальвайце агню ў дзень суботні ва ўсіх жытлах вашых». І сказаў Маісей усёй грамадзе сыноў Ізраіля: «Вось што загадаў Господ, кажучы: вылучыце ў сябе дары для Господа. Кожны добраахвотна і са шчыраю душою хай зложыць гэта для Господа. Золата і срэбра, і медзь, і пурпур, і гіяцынт, і чырвань, і вісон, казіную поўсць, і шкуры бараноў, пафарбаваныя ў чырвоны колер, і шкуры сінія, таксама дрэва акацыі, і алей для каганцоў, і вострыя духмяныя рэчывы, каб прыгатаваць алейкі і насладзейшае курэнне. Камяні оніксавыя і самацветы на аздабленне эфода і нагрудніка. Хто з вас мудры, хай прыйдзе і робіць, што загадаў Господ, гэта значыць скінію і палатку яе, і пакрыцце, аплейкі і дошкі з жэрткамі, слупы і падножы іх, каўчэг і жэрткі, перамольню і заслону, якая вешаецца перад ёй, стол з жэрткамі і з пасудзінамі і з хлябамі пакладнымі, падсвечнік, каб падтрымліваць лямпы, пасудзіны яго, і лямпы, і алей, насілкаванне лямп, ахвярнік каджэння і жэрткі, і алей для намашчэння, і кадзіла з вострых духмяных рэчываў, заслону на ўваход у палатку, ахвярнік целаспалення, яга-карты медныя, з жэрткамі і пасудзінамі яго, таз з яго падножжам, заслону для ўваходу ў панадворак са слупамі і падножамі, калкі скініі і панадворка з ланцужкамі іх, шаты тканыя, што ўжываюцца ў час служэння ў свяцілішчы, святыя шаты для Аарона святара і шаты для сыноў яго, каб служылі мне святарамі. Адышоў з вачэй Маісея ўвесь сход сыноў Ізраіля, і прыйшоў кожны, хто быў з найшырэйшай душою, і прынёс добраахвотна дары для Господа на пабудову палаткі сустрэчы і што трэба было для служэння і шатаў святых. Мужчыны і жанчыны усе добраахвотна прыносілі заколкі і завушніцы, пярсцёнкі і бранзалеты, і ўсякая залатая рэч была выдзелена ў дар Господу. Калі хто меў гіяцынт і пурпур, чырвань, вісон і казіную поўсць, барановыя шкуры, пафарбаваныя ў чырвоны колер, і шкуры сінія, металы срэбра і медзі, дрэва акацыі на ўсякі ўжытак прыносілі Господу. Таксама жанчыны, умелыя, далі тое, што пралі, гіяцынт і пурпур, і чырвань і вісон, і казіную поўсць, добраахвотна ўсё прыносячы. А кіраўнікі прынеслі камяні оніксавыя і самацветы для аздаблення эфода і нагрудніка, і вострыя духмяныя рэчывы, і алей, каб зрабіць каганцы, і каб прыгатаваць алейкі, і каб скласці кадзіла з найсладзейшым пахам. Усе мужчыны і жанчыны са шчырай душою прынеслі дары, каб адбыліся справы, якія Господ загадаў праз пасрэдніцтва Маісея. Усе сыны Ізраіля прысвяцілі Господу добраахвотныя дары. І Маісей прамовіў да сыноў Ізраіля: «Вось, Господ паклікаў па імені Бесалеэля, сына Ура, сына Гура з пакалення Юды, і напоўніў яго духам Божым, мудрасцю і ўмеласцю, і ведамі на ўсякую справу, каб разумець і вырабляць золата, срэбра і медзі, каб разрэзваць і ўстаўляць каштоўныя камяні, і каб рэзаць па дрэве. Усё, што магчыма зрабіць па-майстэрску. Уклаў таксама ў сэрца яго, каб ён вучыў іншых, у яго самога і ў Агаліяба, сына Ахісамаха, з пакалення Дана. Напоўніў ён іх абодвух мудрасцю, каб рабілі работу мастацкую ткача і вышывальшчыка па гіяцынце і пурпуры, і чырвані, і вісоні, і звычайнага ткача, што выконвае усякую работу і вынаходзіць штосьці новае.